Пачатак траўня 1940 года. Варшава, ужо занятая немцамі. Патруль спыняе хударлявага мужчыну ў цывільным для праверкі дакументаў. Узнікаюць пытанні. Далей перастрэлка і смерць мінака. Паводле адной з версіяў, так выглядала гібель генерала Балаховіча. Ёсць і іншыя версіі, хаця вялікае пытанне, ці наогул ён быў забіты, але пра гэта мы паговорым у канцы відэа. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы паговорым пра чалавека, які стаў легендай яшчэ пры жыцці, пра Станіслава Булак-Балаховіча, ворага савецкага рэжыму нумар 1 з ліку беларусаў у 20-30-е гады. Герой, бандыт, авантурнік, беларускі карсар. Хто ж ён такі і колькі ў яго масак? І якія ж 3 любові былі ў генерала? Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, а мы вельмі спрабуем заўсёды зрабіць яго цікавым і пазнавальным, то мы чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! Жыццё Станіслава Нікадзімавіча да Першай сусветнай нічым асабліва не цікавае. Адміністратар у маёнтку на Дзесеншчыне. Як часта бывае, сапраўдны талент гэтага чалавека раскрыўся толькі ў экстрэмальных умовах. 1914 год, пачатак Вялікай вайны. Балаховіч разам з братам і іншымі добраахвотнікамі і яшчэ на сваіх конях, а гэта было ого-го, самі рвуцца на фронт. Ну і тут ужо яго стыхія. Раненні чаргуюцца з узнагародамі, узнагароды з раненнямі, проста як рыба ў вадзе. Пад камандаваннем Пуніна ягоны атрад дзейнічаў у ваколіцах Рыгі, а фішка Балаховіча – партызанская вайна і кавалерыйскія рэйды ў тыл ворага. Ён памочнік камандзіра, мае свой эскадрон, касцяк будучай арміі. Ужо ў той час яго імя абрастае легендамі, як уварваўся ў лагер немцаў, калі тыя шыхтаваліся на плацу і ўсіх узяў у палон. Як давёў да канца атаку, будучы параненым у сківіцу і галаву. Неяк пазней, калі Балаховічу давялося пісаць сваю аўтабіяграфію, ён храналагічна яе разбіў па конях. Калі і ў якія гады і які ў яго быў конь. А іх ён апісвае па імёнах, ласкава, і гэта была ягоная сапраўдная пасія. А яшчэ быў смешны выпадак. У адной з анкетаў яшчэ ў царскай арміі Балаховіч пазначыў сябе удаўцом. Хаця ягоная першая жонка, ад якой ён меў 2 дачок, дажыла да 20-х гадоў і ў дакументах праходзіла як жонка генерала Балаховіча. Вось так, нармальна пахаваў жонку зажыва. Я бы не сказала, што гэта гумар. Хутчэй было так прасцей і лягчэй. Далей развал Расіі, адна рэвалюцыя, другая рэвалюцыя. Балаховіча як аўтарытэта салдаты выбіраюць, менавіта выбіраюць камандзірам эскадрона. І ён далучаецца да Чырвонай арміі, ваюе на Пскоўшчыне. Зразумела, са сваімі хлопцамі, сынкамі. Ужо тады ён для іх быў бацька. Пішуць яшчэ з часоў гімназіі, любімым творам Балаховіча быў Тарас Бульба Гогаля. Яго вабіла ўся гэтая казачына, дух вайсковасці, можа і адсюль гэты душэўны, але разам з тым суворы зварот бацька Балаховіч. Гэта ўжо ў наш час мянушка бацька прыклеілася да аднаго персанажа, але наўрад ці ён яе заслугоўвае. Раман з бальшавікамі быў кароткі. Тым патрэбныя былі рэквізіцыі, дзікі грабеж сялянаў на патрэбы арміі. Сюды ж сутарэннічыка, расправы, а Балаховіч зусім не так сабе ўяўляў вайну. І ён пайшоў да белых са сваім эскадронам у поўным складзе. Пад восень 1918-го пад ягонай камандай было больш за 1100 чалавек. Быў яшчэ смешны эпізод, калі бальшавікі яго хацелі арыштаваць, а Станіслав Нікадзімавіч замест сябе адправіў у Петраград двайніка, знешне падобнага татарына, і той урэшце збег па дарозе. Я, праўда, не ведаю, ці згадзіўся на той татарын, ці Балаховіч сам яго неяк так намовіў. Пра гэта гісторыя маўчыць. Увесну 1919-го ён ужо быў палкоўнікам адной з белых арміяў. У траўні займае Пскоў. Часта пішуць пра нібыта зверствы балахоўцаў, пра павешаных на ліхтарах. Але, ведаеце, варта зразумець, што Балаховічу была патрэбная жалезная дысцыпліна. Без гэтага армія пераўтвараецца ў банду марадзёраў і алкашоў. Таму сярод павешаных былі камуністы і ягоныя ўласныя салдаты, і нават прадаўцы какаіна. А вось
калі яго хлопцам патрэбныя былі грошы, Балаховіч прыдумаў цікавую мульку. Ён наўпрост запускаў станок з фальшывымі банкнотамі часовага ўраду, керанкамі. Чаму не? Мог сабе дазволіць. Балаховіча з яго эскадронам хацелі бачыць і ў літоўскай, і ў латышскай арміі. Давай, да нас, усё будзе. Дарэчы, ён паспеў паваяваць за незалежнасць Эстоніі і нават ажаніўся там з баранэсай Гердай фон Герхард. Праўда, ненадоўга. А кіраўніцтва БНР пра яго таксама ведала і ўрэшце наважылася запрасіць на абарону рэспублікі. Да бацькі на перамовы прыехаў Кастусь Езавітаў, таксама франтавік. 14 лістапада 1919 года Балаховіч падаў дэкларацыю аб беларускім грамадзянстве і прыняцце яго на вайсковую службу. Атрымаў форму, пячатку, яго падраздзяленне стала асобным атрадам БНР. Але ж намінальна ён з хлопцамі яшчэ быў на баку расіянаў, белых. І што ў гэтай сітуацыі рабіць? Генерал Юдзеніч, ягоны прамы камандзір, паспрабаваў арыштаваць Балаховіча, але той яго апярэдзіў, прычым зрабіў проста па красаце. Ён пасадзіў Юдзеніча ў вагон цягніка, які ехаў да Юр'ева, занятага бальшавікамі, і намаляваў кошт выкупу, а сам застаўся па эстонскі бок і чакаў грошай. Напэўна, чым бліжэй быў цягнік да бальшавікоў, тым вышэй скакаў адрэналін у Юдзеніча, бо там як бы сутарэннічака, і вось гэта вось усё. Але ўрэшце ў справу ўмяшаліся брытанцы і згарнулі гэтую авантюру, і Юдзеніча ўратавалі. А зараз пытанне на $1 мільён. Чаму Балаховіч так і не стаў галоўнакамандуючым войскаў БНР? А ў яго атраду, калі што, на той момант быў найбольшы патэнцыял росту і досвед у вядзенні баявых дзеянняў. Бальшавікі здаваліся і пераходзілі на яго бок дзесяткамі, нават сотнямі. Ды сам жа ён быў гатовы. Але былі патрэбныя грошы. Людзей трэба карміць, апранаць, узброіваць. І лагічна, калі вы назваліся ўрадам Беларускай Народнай Рэспублікі, то дайце грошы, і мы прыедзем. Як пасля ўзгадываў Езавітаў, нейкі час Балаховіч піў і слаў яму запіскі. Ну што там? Ну калі? Ну што адказалі? А Езавітаў, як вайсковы дыпламат, не мог яму адказаць нічога ўцямнага. Бо ўрад БНР, усе гэтыя святыя людзі, міністры, прэм'еры, яны паталагічна не разумелі вайсковай справы і не спяшаліся башляць на галоўнае, на войска, бо без яго не будзе нічога. І ўрэшце бацька плюнуў на гэтую марную справу і пачаў перамовы з палякамі. Ну, што яму яшчэ заставалася? Там яго пачулі, зразумелі, узялі пад крыло. Балахоўцы паваявалі ў польска-савецкай вайне, а ўжо пад восень 1920-го намалявалася вельмі цікавая сітуацыя. Баявыя дзеянні нібыта падыходзяць да фіналу, але хлопцы рвуцца ў бой. Па сведчаннях афіцэра польскага генштаба, які быў прыстаўлены да балахоўцаў, некаторыя салдаты ўжо нават не памяталі, адкуль яны, з якой вёскі, з якой губерні. Вайна стала іх жыццём. Йозеф Пілсудскі, які ведаў і паважаў Балаховіча, быў чалавекам вельмі рацыянальным і любіў свайго роду пасьянсы. І вось які расклад ён прыдумаў у склаўшайся сітуацыі. Паводле задумы Пілсудскага, корпус Люцыяна Жалігоўскага ідзе на Вільню і стварае сярэднюю Літву. Калі вы хочаце пра гэтую дзіўную дзяржаву асобны выпуск, то пішыце, калі ласка, ў каментарах. А Балаховіч ідзе па Беларусі на ўсход. Пры ім беларускі палітычны камітэт разам з Паўлам Алексюком, фактычна будучы ўрад, альтэрнатыва БНР. Яму ў давесак яшчэ далі Барыса Савенкава, расійскага эсэра і антыбальшавіка. Гэта такі задзел на будучыню, каб рабіць вайну ўжо на Расіі. Войска Балаховіча на восень 1920-го налічвала каля 20 тысяч чалавек. Вельмі стракаты кантынгент. Беларусы, расійцы, данскія казакі, расійцы-стараверы, яўрэі, палякі, татары. На фота таго часу з Берасця жаўнеры ўжо ў брытанскіх мундзірах, паголеныя, добра апранутыя. Дарэчы, традыцыйная адзнака балахоўцаў – гэта адамава галава, чэрап і скрыжаваныя косткі. Так павялося яшчэ з часоў Першай сусветнай. Па абодва бакі фронту такім сімвалам карысталіся найбольш адарваныя хлопцы. А сімвалізм быў тым, што ты гатовы ахвяраваць жыццём у любы момант.
Дык вось, свой крыжовы паход Балаховіч пачаў у лістападзе. У плане было заняць лінію Оруч, Мазыр, Жлобін, пасля ударыць на Бабруйск і Барысаў. Чаму не на Менск? Таму што яго мелі заняць палякі. І пачалося. Па Беларусі яны прайшлі як нож скрозь масла, дайшлі да Мазыра, БПК абвясціла пра сваю беларускую дзяржаву і Балаховіча яе начальнікам. І вось цікава, калі памарыць, якая б гэта атрымалася дзяржава. Напэўна, мілітарысцкая, аўтарытарная, як у Пілсудскага ці Атацюрка, але затое дакладна антысавецкая. Але доўга утрымацца не ўдалося, саветы пайшлі ў контрнаступ, балахоўцы з баямі адступалі, а самога генерала ўжо па польскі бок прынялі цяжка параненага. Пішуць, што нават у такім стане ён надалей рваўся ў бой на ўсход. Пасля выпрабаванняў вайной было наступнае выпрабаванне – мірам. Што яму, Балаховічу, анёлу смерці, рабіць без вайны? Першай справай ён, канешне, павыцягваў сваіх хлопцаў з лагераў для інтэрнаваных на польскай тэрыторыі. Гэта як лагеры для апалоных, толькі больш лайтова. І ён іх усім паспрабаваў забяспечыць, асабліва працай, у Белавежскай пушчы на тартаках, рубіць лес і зарабляць. Гэты клопат пра сваіх людзей увесь час адрозніваў генерала. А ў Польшчы ён стаў акурат генералам, хоць і не залічаным у дзеючае войска. На пачатку 1920-х мір яшчэ вісеў на тоненькай нітачцы, і Польшча і СССР рыхтаваліся да новага раунду вайны. Балаховіч заняўся атрадамі зялёнага дубу. Гэта фактычна актыўная выведка. Хлопцы хадзілі на савецкі бок са спецзаданнямі, сярод іх быў, дарэчы, і вядомы пісьменнік Сергей Пісецкі. Саветы палявалі на Балаховіча, рабілі спробы замахаў і ўрэшце нават забілі ягонага брата Язэпа на лясной дарозе каля Белавежы у Белавежскай пушчы. Цікава, праўда, што ніхто не арганізоўваў замахі на міністраў БНР, а Балаховіч па-ранейшаму быў мішэнню нумар 1 сярод беларусаў. Дзіўная нейкая сітуацыя. А з эмігранцкімі палітструктурамі ў генерала таксама не склалася. Для іх ён быў авантурыстам, а яны для яго фантазёрамі, якія ў ключавы момант не падумалі пра армію. Балаховіч займаўся потым конегадоўляй, гучна адпачываў у Берасці, фуршэты сканчаліся стралянінай, скандаламі, і ён трэці раз ажаніўся, і зноў яго было 2 дачкі. Займаўся таксама ветэранскімі справамі, каб не губляць хлопцаў, з якімі ваяваў. Разважаў пра тое, каб паехаць у Афрыку са сваёй уласнай ЧВК. І ўрэшце падаўся на грамадзянскую вайну ў Гішпаніі на баку Франка. Яму зусім не сядзелася на месцы. Цывільнае жыццё было для яго шэрым і нецікавым. Але тут здарыўся 1939 год. Пішуць, што падчас абароны Варшавы Балаховіч з рэшткамі сваіх ветэранаў трымаў нейкія барыкады і ўчастак гораду, а пасля знік як туман. Але ёсць цікавы ўспамін жанчыны, якая яго ведала. Нібыта ў нейкі вечар да яе завітаў Балаховіч з сябрам на падпітку. Яны селі, яшчэ выпілі. Размова зайшла аб тым, што яго будуць шукаць або немцы, або саветы. І няблага было б зладзіць інсцэніроўку смерці, каб на генерала забыліся. І тут нібыта сутычка з патрулём, гібель, як у рыцарскім каноне, але ніякай магілы. І яшчэ больш цікава, што час смерці, травень 40-го, супадае з катынскім расстрэлам польскіх афіцэраў. Дык, можа быць, все ж такі ёсць савецкі след, забілі ці выкралі. Гэта ўсё невядома. Ва ўсялякім разе, пасля 20 гадоў бяздзеяння, будучы не пры справах, Станіслаў Булак-Балаховіч апошні раз перад смерцю пачуў подых вайны. Бо ў гэтага чалавека было 3 любові – коні, жанчыны і вайна. Як вам такі набор? Пішыце, калі ласка, у каментарах. А на сёння надышоў час развітацца. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй, будзьма разам з Украінай.